Вітаю ўсіх удзельнікаў чата нацыі лідараў. Сёння ў нас майстар-клас з Андрэем Бодзелевым. Гэта праваабаронца з досведам практычнай дапамогі людзям, пацярпелым ад дзеянняў, якія парушаюць канстытуцыйныя правы грамадзян і міжнародныя пакты. Ён дасведчаны валанцёр беларускага хельсінскага камітэта па абароне правоў чалавека і заснавальнік і каардынатар экалагічнай ініцыятывы «За здаровы Магілёў», арганізатар кампаніі па абароне правоў чалавека ў сферы медыцыны і экалогіі. Андрэй, вітаю, табе слово. Дзякую вялікі за прадстаўленне. Ну што ж, шаноўнае гаспадарства, сёння мы на майстар-класе паразмаўляем з вами пра правы спажыўца, што гэта такое і з чым яго не едзяць. Я думаю, што кожны з нас сутыкаецца кожны дзень у сваёй паўсядзённай дзейнасці з, як мінімум, з сферамі, якія датычацца правоў спажыўца. Все мы ходзім у краму, все мы набываем нейкія рэчы, все мы атрымоўваем нейкія паслугі. Ну і зразумела, што усім нам хочацца атрымоўваць іх якасна, набываць якасныя рэчы, набываць якасныя прадукты харчавання. Вось. І, канешне же, ні адна сфера нашага жыцця не ідэальна, і ў гэтай сферы таксама можна сустрэцца з парушэннем правоў. Наўмысным ці ненаўмысным, але ўсё ж такі кожны раз прыходзіцца гэтыя правы абараняць, када з гэтым сутыкаешся. І іншы раз бывае так, што мы, сутыкаючыся з парушэннем правоў і не ведаючы, якія крокі нам рабіць далей, думаючы, што гэта вельмі складана і гэта вельмі цяжка, мы іншы раз адкладваем или нават даже не адкладваем вырашэнне гэтага пытання нашых парушэнняў, нават проста зачыняем вочы на гэта і ідзем далей жыць сваім жыццём і думаем, што мы пазбеглі нейкага там вялікага стрэса для сябе. Адзін з прыкладаў, які папаўся мне не так даўно на глаза у нейкім інтэрнэт-рэсурсе альбо тэлеграм-чаце, это там, дзе дзяўчына у TikTok, по-моему, там, дзе дзяўчына распавядае пра тое, што яна набыла сыр з цвіллю, прычым на упакоўцы гэтага сыру стаяў тэрмін годнасці, то бок, сыр быў яшчэ годзе. Але калі яна яго адчыніла дома, то сыр апынуўся з цвіллю. І я так разумею, што жанчына паскардзілася аб гэтым у сеціве, у TikTok, але далей за гэта справа не пайшла. Вось. Хаця, можа быць, і пайшла, можа быць, там ёсць нейкае іншае яшчэ відэо, але вот такая сітуацыя. І это вот такі жывы прыклад, хаця, в прынцыпе, яна магла прынесці гэты сыр назад у краму і вярнуць сапсаваны прадукт і атрымаць за гэта грошы назад свае, якія яна сплаціла, альбо замяніць гэты прадукт на іншы і якасны, калі б яна захацела. Так, скажыце, калі ласка, ці сутыкаліся вы ў сваім жыцці, можа быць, хто зараз узгадае пра нейкія сітуацыі цікавыя, дзе вам прыходзілася сутыкацца з парушэннем вашых правоў спажыўца і, магчыма, вы адстаивалі гэтыя правы, альбо вот як у прыкладзе, які я прывёў, проста прайшлі міма гэтага парушэння. Вось, калі ёсць аб чым распавесці, то можаце напісаць, будзе цікава пачытаць і даведацца пра вашай сітуацыі. Так, яшчэ да нас далучылась Свет. Вітаю. Рады бачыць, прыядноўвайцеся. Зараз я запытаўся удзельнікаў чата, ці сутыкаліся вы з парушэннем вашых правоў спажыўца, і калі сутыкаліся, то караценька можна падзяліцца сваёй гісторыяй сутыкнення з такімі парушэннямі. Вось, цікава будзе паглядзець, які досвед маеце вы і як вы дзейнічалі, і ці атрымалася вам вырашыць вашы пытанні. Вельмі шмат пісаць не трэба, саму сутнасць і вынік. Што было ў выніку? Ці атрымалася адстаяць правы? Так.
Конечно, Тирион пишет, конечно, я попросил предоставить мне по товару необходимую информацию на продукцию на развес, на что мне было сказано, что я не товаровед. Я взял книгу жалоб, написал один раз, второй ничего не изменилось, я просто перестал туда ходить. Так, Civil Way пишет, постоянно отстаивал права в сфере ЖКХ, некачественные услуги, результаты 50/50. Ну вот, к сожалению, на жаль, такі не вельмі добры досвед. Не бачым мы 100% выніку. Вось нацыя лідараў чат таксама дзеліцца сваімі гісторыямі, што былі толькі простыя сітуацыі. Кошт на касе быў не такі, як на паліцы. Розніцу навярталі. Зразумела. Ну, вось бачыце, да? Крышку пессімістычна. В адной сітуацыі нічога не змянілася, у іншай, да, у сферы ЖКХ не заўсёды вырашаюцца пытанні так, як трэба. Давайте тады паглядзім увогуле, якія заканадаўчыя акты рэгулююць сферу, якія абараняюць правы спажыўца. І да чаго нам трэба звяртацца, калі нашы правы парушаюцца, і куды нам трэба звяртацца. Ну, па-першае, мы зараз не будзем браць Канстытуцыю, там нейкія іншыя заканадаўчыя акты, возьмем менавіта тыя акты, якія ўжо дакладна апісваюць парушэнні правоў. Вось. Першы законодавчий акт, зразумела, да, вот он пишет, закон о защите, да, так, закон об обороне правоў спажыўца. Так, менавіта ён абараняе ваши правы, калі вы сутыкаецеся з нейкімі парушэннямі, менавіта, калі набываеце што нейкую паслугу. У краме, у цырульні, у, не ведаю, у абутковай краме там, ці набываеце нейкія каштоўныя рэчы. Вось. Но ёсць яшчэ і другі закон, у якім аддзельна прапісана абарона правоў спажыўца жыллёва-камунальных паслугаў. Вось. Менавіта гэтыя два законы у асноўным рэгулююць вашыя стасункі з тымі арганізацыямі, з якімі вы сутыкаецеся, калі набываеце сабе нейкія рэчы, і з дзяржавай, якая таксама у выпадку, если у вас штосьці адбываецца, павінна абараніць вас, альбо калі вы не правы, да, то вось то тады не абароніць. Так, яшчэ падказваюць у чаце, што гражданскі кодекс і правіла аказання бытавых услуг. Вот. Таксама трэба звярнуць на гэта ўвагу. Вярнуся да абароны правоў спажыўцоў, жыллёва-камунальных паслуг и просто оборона правоў спажыўца. Как я уже сказал, оборона правоў спажыўца — это калі вы ідзеце ў краму, там, калі вы штосьці набываеце нейкую паслугу. Што датычыцца правоў спажыўца менавіта жыллёва-камунальных паслуг, то зразумела, тут лагічна, што ўсё у нас звязана з жыллёва-камунальнымі паслугамі, якія это могуць быць паслугі. Так, ну, зразумела, што это тэхнічнае абслугоўванне дома. Вось, это нейкія дадатковыя паслугі, на якія вы заключаеце дамовы, напрыклад, там, водаснабжэнне, вось, электрычнасць і гэтак далей. Вось, альбо, не ведаю, там у вас стаяць камеры на доме, і если нейкая арганізацыя заключае з вами дамову, што она абслугоўвае там вось відэаназіранне на гэтым доме, тут это ўжо дадатковая паслуга. Ну і тут згодна дамове вы дзейнічаеце ў выпадку парушэння вашых правоў. Што яшчэ? Куды вы можете звяртацца, калі ваши правы як спажыўца парушаюцца? Ну, акрамя таго, што если вы хочаце сёння, зараз, там, у той момант, калі ваши правы парушаныя, вырашыць гэтае пытанне, то зразумела, што вы звяртаецеся да законаў, якія рэгулююць гэтае пытанне, але калі ўсё-такі вы бачыце, што вы не можаце справіцца, альбо вы бачыце, што не зусім разумееце сітуацыю і, можа быць, сумнеецеся ў сваёй праваце, то, па-першае, у нас ёсць при райвыканкамах, при мясцовых выканкамах у нас ёсць адказныя
за абарону правоў спажыўца. Калі я не памыляюсь, у Беларусі ўвогуле каля 20 арганізацый у тым ці іншым разе займаюцца абаронай правоў спажыўца. Вось, таму менавіта пры выканкамах дакладна ёсць адказныя, і куды вы можете звярнуцца з вашым пытаннем і якія могуць вам параіць, што вам рабіць далей. Памятайце, што калі вы падаеце, напрыклад, в суд, вот тут Церён напісаў в суд, так, што лепей, канешне, спачатку альбо упэўніцца ў сваёй праваце, паглядзець у заканадаўчым акце, што калі вы упэўнены ў сябе, да, што вы сапраўды правы вось у гэтым пытанні, пакінуць прэтэнзію прадаўцу і потым альбо звярнуцца ўсё-такі да таго, хто будзе прадстаўляць вашы інтарэсы, да арганізацыі, якая займаецца абаронай правоў спажыўца. Вось, альбо ўжо калі вы упэўнены і самі ўжо маеце нейкі досвед, практыку і можаце составіць позву ў суд, то тады ўжо, канешне, можаце звяртацца в суд, альбо наняць для гэтай справы адваката ці юрыста. Важна адзначыць, што калі вы падаеце ў суд па абарону сваіх правоў спажыўца, то вы не плаціце пошлін. Канешне, если все-таки суд не станет на ваш бок, то уже в этом выпадку, конечно, вы повинны будете сплатить расходы на судовые расходы, да, якія были понесены. Але, калі вы подаете в суд, то с вас не будут спаганяць плату за подачу позва. Куды яшчэ можна звярнуцца па абарону сваіх правоў? Ёсць, конечно же, тое, што ёсць заканадаўчыя акты, якія рэгулююць, ёсць Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю Рэспублікі Беларусь, куды таксама можна звярнуцца, можна не ў само міністэрства, яго прадстаўнічыя структуры. Вось, альбо вы можете звяртацца па нейкіх пытаннях таксама у іншыя структуры дзяржаўныя, калі парушаюцца вашы правы. Напрыклад, калі вам неякасна аказалі медыцынскую паслугу, якую былі нейкія парушэнні, вы іх бачыце, да, то вы можете ў Міністэрства аховы здароўя звярнуцца. Вось, альбо, напрыклад, калі вы замовілі таксоўку, ці вы ехалі там у маршруткі нейкай міжгародняй ці гарадской, і адбылося таксама парушэнне вашых правоў, то вы таксама маеце магчымасць звярнуцца і ў тое ж самае Міністэрства транспарту, напрыклад, паскардзіцца. Вось. Але ўсё роўна, калі вы хочаце спагнаць выдаткі нейкія, страты панесеныя вамі і гэтак далей, то вы звяртаецеся ў арганізацыю, перш-наперш вы заяўляеце аб тым, што вам неякасна была аказана паслуга, пішаце прэтэнзію да гэтай арганізацыі, і калі арганізацыя, крама там, неважна, там, якая арганізацыя адказвае вам і пажадана патрабаваць пісьмовага адказа, вось, тады вы з гэтым пісьмовым адказам ужо можаце звяртацца далей. Так, што яшчэ ёсць, какія акалічнасці, напрыклад, у абароне правоў спажыўца? Напрыклад, ёсць спіс тавараў, які не падлежыць, не абменьваецца, не вяртаецца і не абменьваецца. Вось, это спіс у асноўным альбо тэхнічна складаных тавараў, альбо это, напрыклад, шкарпэткі, чулкі, не ведаю, што яшчэ там. Вот. Карацей, што кшталту вось такіх вось рэчаў, так? Значыцца, этот спіс, яго таксама можна знайсці у сеціве, паглядзець, але што тут трэба адзначыць, самае важнае таксама моменты, это тое, што хотя вы можете там не можете вяртаць гэтыя рэчы, але ёсць акалічнасці. Акалічнасці якога кшталту? Усё роўна вы, як спажывец, маеце права
на тое, каб вам прадалі ці аказалі якасную паслугу, каб вас інфармавалі аб тым, што гэта за паслуга, якія акалічнасці ёсць у гэтай паслугі. Напрыклад, вам прадаюць самае простае навушнікі, і калі вы іх набываеце, калі я не памыляюся, праглядаў гэты спіс, але там навушнікі таксама належаць да катэгорыі тых рэчаў, якія не належаць вяртанню назад. Вось. Але калі вы набываеце, калі ўсё-такі ёсць істотны недахоп тэхнічны, напрыклад, навушнікі проста выключыліся, і вы разумееце, што тут не ваша віна. Вось, яны проста не працуюць там праз дзень, праз два, не знаю, праз 10 дзён. Вось, то у гэтым пытанні, калі вы разумееце, што вы цалкам невінны, што это істотны недахоп, які ўплывае на іх працу, то вы можете звярнуцца па вяртанні вам сродкаў альбо замены гэтых навушнікаў. Вось. Ну і калі вам все-таки прадавец адказвае, ісці тады далей. Вось. Давайте зараз паглядзім, напрыклад, так, возвращал технически исправные, главное не дороже 100 рублей, сложный технический товар. Да, но глядзіце, там яшчэ ёсць тэрміны, калі вы можете вярнуць. Напрыклад, складаны тэхнічны тавар можна вярнуць цягам, калі не памыляюся, зараз 30 сотняў. Можна яго вярнуць назад. Вось. Ужо, але, ну, самыя галоўныя рэчы, самае галоўнае, што павінна быць, калі вы вяртаеце, калі ён дзеючы, то, ну, ён павінен мець таварны від, і павінна быць не сапсавана упакоўка, вось, у якой яны былі. Ну, карацей кажучы, калі вам яны не спатрэбіліся, напрыклад, ці, ну, не ведаю, штосьці адбылося, што вы вымушаны былі вярнуць гэтыя навушнікі, то тады проста, ну, яны павінны быць у такім выглядзе, каб прадавец проста мог, калі што, далей паставіць у продаж. Вось, зразумела, калі вы будзеце вяртаць падарапаныя, там, адколатыя, без упакоўкі, без нічога, то, ну, канешне, это будзе і з вашага боку, па-першае, спажывецкім, пабачце за гэта слова, экстрэмізмам, так? Вось. Но у гэтым выпадку яно якраз падыходзіць. Вось, альбо, ну, і з вашага боку, па-перше, это будзе непрыгожа, ну, з другога боку, і как бы прадавец можа адмовіцца прымаць, і, напэўна, у гэтым выпадку ён таксама будзе права. Вот. Але калі, ну, сапраўды вам яны сталі непатрэбныя, или там вы знайшлі нейкія лепшыя дзесьці за больш танныя, і разумееце, што яшчэ тэрмін не выйшаў, то можете вярнуць. Вось. Таксама, напрыклад, што яшчэ трэба азначыць, што ў тых рэчах, якія можна вяртаць, вось, ёсць тэрміны, калі, напрыклад, прадавец устанавлівае тэрмін 14 дзён, напрыклад, што вы можете вярнуць тавар, які набылі. Вось таксама важна памятаць, што калі вы што гэтыя 14 дзён даюцца менавіта для таго, каб вы маглі прынесці тавар, нават калі ён у добрым стане, але ён вам не спатрэбіўся. Таму што бывае так потым, што праз месяц тавар не працуе, или там спаганіўся, вось, не па вашай віне, і вы прыходзіце, а вам прадавачка там кажа, што, прабачце, 14 дзён выйшлі, вы не можете вярнуць ужо тавар. Так вот, важна памятаць, што менавіта 14 дзён даецца, каб вы увогуле маглі вярнуць тавар. А вось далей ужо уступаюць іншыя артыкулы закона об абароне прав спажыўцоў і дапаўненне да гэтых артыкулаў. Ну і увогуле, калі цалкам разглядаць сітуацыю, то цягам 2 год, если у товара, там, звычайна у товаров яна і ёсць гарантыя, да, цягам 2 год, ну, у кожнага по-разнаму, але цягам 2 год вы можете вярнуць тавар, які мае істотны недахоп і сапсаваўся, не працуе па вашай віне. Вось. Калі, напрыклад, на тавары усталяваны срок годнасці тавара менш за 2 гады, то ўсё роўна
по законе цягам 2 год вы можете звярнуцца са скаргай, ну і за вяртаннем сваіх сродкаў альбо за ремонтам за кошт прадаўца, вось, альбо за абмен вашага тавару. Давайте зараз ужо палова 9, давайте зараз перайдзем, як я абяцаў, да кейсаў. Я пастараўся падабраць на сённяшні наш занятак цікавыя кейсы, такія неадназначныя, каб нам было над чым з вами паразважаць. Таму што только на практыке можна вынесці для сябе какие-то инструменты, якімі потым мы зможам з вами карыстацца ў жыцці. Ну, давайте першы кейс. Я попрошу Насту, каб коротенько просто написала в чат. Вось, першы кейс. Это мужчына набыў ружы у краме і прынёс іх дадому. Хацеў павіншаваць увечары сваю жонку з днём народзення. Вось. Але калі там праз 10-12 гадзін яны прыйшлі там, неважно, то есть у той же дзень увечары прыйшлі дадому, то гэтыя ружы, якія зранку былі у цудоўным, прыгожым, класным стане, стаялі панікшыя, завяўшыя. Вось давайте паразважаем з вами, што ў такой сітуацыі. Ці можа мужчына прыйсці да прадаўца са скаргай, з прэтэнзіяй, звярнуцца да яго і патрабаваць вяртання грошай, сродкаў, якія ён патраціў, альбо замены гэтых кветак. Так, Civil Way написала: першае правіла спажыўца, спрабуй вярнуць, абмяняць і чакай аргументацыі адмовы. Згодны. Так, Свет пишет: я не ведаю. Звярнуцца магчыма, но як даказаць, што гэта не моя вина? Можа, я іх не поставила ў ваду, напрыклад. Добрае пытанне. І зараз тады чакаем Циріон, што ў нас піша. Так, Циріон піша, што абмену і возврату не подлежат, магу ошибацца. Так, добра, дзякую вялікі за адказы. Вельмі класныя, вельмі файныя ва ўсіх. Так, наконт не поставила ў ваду, ну, в принципе, этой вводной данной не было, и как бы подразумевается то, что поставили их у воду, все, принес их додому, не кинул. Вось. Але, конечно, у продавца можа возникнуть такое пытанне. Насамрэч, кветкі ўнесены якраз такі ў той спіс тавараў, якія возврату не належаць. Вось. Але, ну, мы памятаем, да, што я казаў про такую акалічнасць, што все-таки, хоць это возврату не належыць, але калі ёсць істотны недахоп у якім-небудзь тавары, які вы набылі, то вы мусіце звярнуцца да прадаўца, вот, як написала Civil Way, што першае правіла спажыўца. Спрабуй вярнуць, абмяняць і чакай аргументацыі адказу. Вось, так вось, у гэтым выпадку ёсць сэнс звярнуцца да прадаўца і паспрабаваць ветліва абгрунтаваць сваю пазіцыю, прынесці фотаздымкі, квіток, калі ён захаваўся, альбо, ну, просто прыйсці, нагадаць прадаўцу. Я думаю, што калі ў той же дзень прыйдзеце, альбо хаця бы на наступны дзень, то все-таки вас узгадаюць. Вось, па камерам хай паглядзяць, сёння камеры усталяваны шмат дзе. Ну і паспрабаваць прадаўцом просто мірна, полюбоўна вырашыць гэтае пытанне. Вось, як, што датычыцца той сітуацыі, вось, з ружамі, то яна адбылася насамрэч, і мужчына не спрабаваў пайсці да прадаўца, ці пайшоў нашмат пазней, там праз некалькі дзён, але, канешне, калі ўжо чалавек прыйдзе там праз 2-3-4 дні, то, канешне, ўжо ніхто яму там за гэтыя ружы не верне грошы, таму што, ну, сапраўды будуць пытанні, што там з гэтымі ружамі адбывалася цягам этих 4 дзён. Вось, можа, там была жара ў кватэры, вельмі было спякотна, і гэтыя ружы там стаялі, там былі зачынены вокна, не было кандзішкі, выпарылася вода там і так далей, карацей. Ну, тут ужо складаная сітуацыя. Вось, але я думаю, што калі ён пойдзе ў той же дзень, ці на наступны дзень, там, ранкам, у абед, то, в прынцыпе, если сапраўды ён разумее, што гэта не яго віна, то можна паспрабаваць уладзіць мірна з прадаўцом пытанне. Так вот, вяртаюся да сітуацыі, мужчына звярнуўся да юрыстаў, ну і юрысты
адмовіліся брацца за гэтую справу, потому што сказалі, што в прынцыпе шансаў вярнуць грошы ці там замяніць гэтыя кветкі, ну іх ужо не шмат. Вось, але таму што ён сапраўды забіў гэта позна. Так, добра, тады давайте яшчэ адзін цікавы кейс. Значыцца, беларуская прасвеціва набыла маленькага шчанюка. Вось, прасвеціва праз Тэлеграм хай будзе, так, там перапісвалася, знайшла аб'явку, перапісвалася з уладальніцай гэтага шчанюка і набыла гэтае шчанё. Вось, прынесла дадому, праз 6 тыдняў яго захварэла сэрца. І яшчэ праз тыдзень гэты шчанюк памёр. Вось, у такой сітуацыі ці ёсць магчымасць, ці ёсць это неякасны тавар, па-першае пытанне, па-другое, ці можам мы звярнуцца ў суд, калі прадавачка адмаўляецца вяртаць грошы, і ці ёсць ли у нас шансы што-небудзь даказаць і атрымаць кампенсацыю за гэты тавар, калі гэта з'яўляецца таварам. Вось, давайте пару хвилинок, чекаю ваших отказов. Так, Телеон пишет: если докажем факт болезни животного в день покупки, что официально сделать практически невозможно, их продают чаще всего уже с паспортом и осмотром. Если брать за факт ситуацию, что все же мы докажем факт заболевания, то нам должны вернуть средства. Так, ну и, соответственно, вы лічыце, что это перш-наперш товар, так? Так, и не все, естественно, заболевание. Так, Цвет пишет: думаю, считается некачественным товаром, странно звучит для одушевленного предмета. Выиграть суд, думаю, можно. Сердце вряд ли приобретенное заболевание. Окей, спасибо. Михась пишет: возможно, вскрытие нужно сделать, чтобы определить причину смерти. Так, и еще два отказа. Сирион, к примеру, лишая это повод для возврата средств, а генетическое нет. И Сирил Вэй написала, что смотрела, какие причины и время возникновения заболевания, плюс какие качества заявлял продавец. Так, супер. Дякую вялікі за отказы. Сапраўды, хоть, вот как Свет написала, это странно гучыць для одушевленного предмета, але сапраўды шчанюк это все-таки товар, як бы это цинично не гучало. Вось. І у дадзенай сітуацыі, на што мы па-першае павінны звяртаць увагу, это на тое, ці мы павінны даказаць факт взаимодзеяння з прадаўцом. Вось, а як бачна з кейса, мы бачым, што тут я не просто так забіў акцэнт на тым, што ёсць перапіска ў Тэлеграме, вось, але не казаў нічога пра тое, што былі афіцыйныя нейкія паперы і дакументы. Так вось, ніякіх дамоваў і квіткоў нават паміж прадавачкай і паміж пакупніком не было у дадзеным выпадку, але ёсць перапіска ў Тэлеграме. Прычым падчас, калі пакупніца хадзіла да ветэрынара і адносіла туды шчанюка, то нават прадавачка сама не адмаўлялася ад камунікацыі нейкай. Вось, нават прапаноўвала узяць гэтага шчанюка і выхадзіць яго самастойна. Вось, але шчанюк не дажыў нават да гэтай штукі. Вот. Што датычыцца вскрытия, то тут не трэба, думаю, если толькі суд, калі ўжо звярнуцца ў суд, не пастановіць, што трэба зрабіць гэта так, каб высветліць прычыну. Вот, таму мы спачатку трэба даказаць. Перапіска, в прынцыпе, она можа з'яўляцца, асабліва калі прадавец не адмаўляецца сам, то, в прынцыпе, она будзе з'яўляцца доказам таго, што сделка все ж таки адбылася. Вось, па-першае. А па-другое, што датычыцца хваробы, тут нават калі гэта генетычная хвароба, але прадавец там аб ёй ведала, не ведала, там, конечно, тут пытанне тоже такое двоякае.
Вось, але пры ўсім гэтым таксама памятаем аб тым, што пакупнік мусіць атрымаць дакладную інфармацыю аб тым, што ён набывае. Вось, і ну што рабіць у гэтым выпадку, то звярнуцца перш-наперш да прадаўца з пісьмовай прэтэнзіяй, самае галоўнае з пісьмовай, так, каб атрымаць пісьмовы адказ, аргументаваны альбо не аргументаваны, но ўжо далей глядзець, што нам ісці ў суд, судзіцца альбо звярнуцца да прадстаўніка арганізацыі па абароне правоў спажыўца і далей, ну, понятна, дзейнічаем ужо па схеме. Так, добра, з гэтай сітуацыяй больш-менш разабраліся. Так. Што ж яшчэ вам цікавага даць? Ну, вот таксама сітуацыя вельмі шмат сустракаецца зараз. Таксама жыхарка Беларусі у онлайн-краме набыла абутак. Вось. І праз нейкі час, там, у вельмі хуткім часе, у гэтага абутку сапсавалася падошва. Вяртаць грошы прадавец не захацеў без экспертызы. Што рабіць у гэтым выпадку жыхаркі Беларусі? Так, он пишет оплатить экспертизу, если не вернет, то суд. За экспертизу тоже. Окей. Так, Свет пишет, платить самостойно за экспертизу. Коли подтверждается брак, то про суд эту сумму магчыма вернуть, коли не помыляюсь. Civil Way пишет, у меня такое было 2 месяца гарантии на абутак, но на падэшву 2 гады. Патрабаваць вяртання альбо замены, прадавец правядзе экспертизу сам. Так, добра, дзякуй вялікі. І все амаль што правильно все адказалі. Ну, в принципе, у дадзеным канкрэтным выпадку прадавец адмаўляўся праводзіць экспертызу, значит, пакупніца не пабаялася, не пашкадавала часу, звярнулася у камітэт дзяржэкспертызы. Там правялі гэтую экспертызу, яна яе аплаціла, вось, і подтвердилось то, что это сапраўды брак, а не сапсаваны абутак по вине пакупніка. Вось. І пасля таго, як было рашэнне экспертызы, значит, экспертыза была праведзена, прадавец вярнуў пакупніку грошы, але толькі за абутак, і адмовіўся вяртаць за правядзенне экспертызы. Вось. На што пакупніца сказала, што будзе звяртацца ў суд, каб вярнуць гэтыя грошы. Ну і тады ўжо прадавец пагадзіўся вярнуць грошы за экспертызу і вярнуць грошы за... Там яшчэ кампенсацыю нейкую даже выплаціць. Вось такая сітуацыя. Это пра тое, што, в прынцыпе, не трэба баяцца, калі вы ўпэўнены у сабе, не трэба баяцца звяртацца у судовай экспертызы. Я зараз не адкажу адразу, але магу паглядзець пасля нашага занятку кошты, вось колькі ў сярэднім каштуе экспертыза. Вось, альбо можа хтосьці з вас, тых, хто тут знаходзіцца, ведае, сутыкаўся калі, да? Вот, ведае кошты прыблізныя. Ну, я упэўнены, што, конечно же, залежыць ад таго, якой складанасці экспертызы, потому што, напэўна, экспертызы ёсць розныя, і затраты таксама розныя. Вот. Таму, ну вот, он піша 50 рублей в сярэднім. Ось. Так, і Цивилва яшчэ пісала штосьці. Да. Вось такі вось кейс. Але, ну, в принципе, если вы упэўнены сапраўды, что это не по вашей вине, то вот самое важное — это не бояться писать претензии продавцу и не бояться звертаться до державной экспертизы. Вот, Civil Way написала, что разные кошты по разным товарам. Ну так, это в принципе логично. Ну и давайте апошні кейс на сёння, тому что уже праз 14 хвілін
Так, вот CivilWay подсказывает, что туда можно телефоновать, и там подскажут. Вот, тому, в принципе, самая хорошая схема патэлефанаваць і запытацца, калі у вас штосьці здарылася. Так, добра, тады давайте апошні кейс, зорачка, як кажуць, на закуску. Вось. Значыцца, сітуацыя якая? Была набыта лядоўня у краме. Лядоўня знаходзіцца на гарантыі. І гэтая лядоўня пачала грымець. Не адразу пасля пакупкі, а праз там паўгады, можа быць, там праз 7 месяцаў, 8, ну, праз паўгады і болей, так? Лядоўня пачала грымець. Пакупнікі патэлефанавалі ў сервісную службу, каб выклікаць майстра, каб той паглядзеў, што з лядоўняй адбываецца, так? Чаму яна пачала брыкацца, чым лядоўня незадаволена. Патэлефанавалі ў сервісную службу майстару, майстар тэлефанавалі цягам месяцу, не аднойчы майстар так і не прыехаў ад гэтай сервіснай службы, значыцца, і тады пакупнікі адразу падалі позву ў суд са скаргай на тое, што неякасны тавар і сапсаваўся тавар, так, і сервісная служба не аказвае паслугі, якія патрэбна была паказваць. Што тут не так зрабілі пакупнікі? І як бы вы паступілі на іх месцы? І самае галоўнае, ці такой сітуацыі, ці ёсць у іх шансы выйграць судовае паседжанне. Так, CivilWay написала, звяртацца трэба к прадаўцу альбо ў сервіс, які напісаны ў гарантыйным талоне прадаўцом, і нейкі іншы левы старонні не трэба. Не звярнуліся к прадаўцу, карацей кажучы. Так, Свет піша, мне падаецца, што трэба было пісьмова звярнуцца ў сервіс і к прадаўцу як мінімум, а потым ужо ад адказаў адталківацца. Так, в прынцыпе, класна ўсвоілі схему, як трэба дзейнічаць. Супер. Мне здаецца, што калі майстар не прыйшоў, трэба было пісьмова скаргу напісаць, а калі пасля гэтага не прыйшоў, то трэба было ў другую майстэрню ісці. Так, і Сярён піша, патрабаваць замены тавару альбо вяртання грошаў за неякасны тавар, азнаёміцца з гарантыйным тавар, спасылаючыся на гэтую гарантыю пры вяртанні сродкаў. Калі прадавец не рэагуе, звяртацца з абаронай сваіх правоў, спачатку інстанцыі па абароне правоў спажыўца, а потым ужо толькі пры адказе адмове прадаўца звяртацца ў суд з экспертызай. Так, дзякуй вялікі за адказы. В прынцыпе, вы вельмі файна, класна дапоўнілі друг друга і амаль што ўсе правы. У сваіх адказах сапраўды, па-першае, трэба было звяртацца к прадаўцу. То есть сервіс, зразумела, не выконвае сваіх абавязкаў, вось, але трэба было звярнуцца да прадаўца, таму што ў прадаўца набываўся гэты неякасны тавар. Вось, і па схеме з прэтэнзіяй да прадаўца, вось, потым па экспертызу, ну і ў суд. Альбо ў суд, і калі суд назначае экспертызу, напрыклад, можа быць такое. Так, калі, да. Ну вот, карацей кажучы, таму у гэтай сітуацыі у пакупнікоў сапраўды не было ніякіх шансаў выйграць судовае паседжанне, яны падалі ў суд, і суд ім адмовіў, ён стаў на бок прадаўца і заявіў аб тым, што сервісная служба тут не пры чым. Вот. Так што пакупнікі дзейнічалі не па схеме. Так, ну што ж, шаноўнае гаспадарства, што бы я яшчэ хацеў падвесці, так рэзюмаваць наш сёння майстар-клас, і яшчэ пакіну 5 хвілін потым на пытанні, калі яны ёсць у кагосьці. Вось, што самае важнае трэба памятаць, што калі вашы правы парушаюцца, то ў любым выпадку вы павінны, правы спажыўца, вы павінны звярнуцца да прадаўца, значыцца, і в прынцыпе ўсё ўжо залежыць ад акалічнасцяў,
вось колькі часу прайшло з моманту набыцця тавара, попадае ён у спіс тавараў, якія не належаць вяртанню прадаўцу, вось, альбо не попадае, але ў любым выпадку, калі ёсць істотны недахоп, які не дае вам магчымасці карыстацца набытым вамі таварам, вось, а яшчэ больш магчыма нясе вам шкоду вам і вашаму здароўю, то вы маеце права звярнуцца да прадаўца, патрабаваць ад яго альбо вяртання грошаў, альбо замены тавара, альбо калі это была неякасна аказаная паслуга ў царыўні, то каб вам, ну, можа быць, выправілі, калі ёсць магчымасць, тое, што зароблена неякасна, да, напрыклад. Вось, альбо паўторна аказалі нейкую працу, вы можаце патрабаваць і гэта. Вось, можаце скасаваць дамовы, якія ў вас ёсць аб аказанні паслугі, і можаце патрабаваць кампенсацыю панесеных вамі выдаткаў у сувязі з той сітуацыяй, якая здарылася, да, з неякасна аказанай паслугай, альбо з набытым таварам. Так. Вось, але памятайце аб тым, што вы самі таксама не павінны пераходзіць нейкія грані і не ператворыцца ў людзей, якія спрачаюцца проста дзеля таго, каб спрачацца. Вось, таму што зразумела, што і прадавец таксама, ну, там таксама людзі, якія гандлююць, якія займаюцца бізнесам, вось, і правы спажыўца, напэўна, нават даже больш абаронены, чым правы бізнесоўца. Вот. Это для таго, каб разумець, дзе сапраўды трэба дабівацца выпраўлення парушэння сваіх правоў, а дзе, ну, скажем так, стрымліваць сябе, да? Так, Civil Way написала яшчэ, што надо рабіць па паслугам майстар-клас, там таксама шмат цікавага і незразумелага тоже. Так, цалкам згодны. Ну, я думаю, што хутчэй, калі ўжо у нас будзе поток новы, который хутка пачнецца, вось, самапамочнік прававы, вось там мы ўжо, напэўна, будзем разбіраць больш падрабязней нейкія рэчы і больш ужо падрабязней паразмаўляем пра абарону правоў спажыўца, паразмаўляем пра абарону правоў спажыўца жыллёва-камунальных паслуг і, карацей кажучы, пра паслугі у тым ліку таксама. Вось, пра жыллёва-камунальныя паслугі я ўжо сёння не змог паразмаўляць, даже ўжо не стаў даваць кейсы, таму што часу не хапае, як заўсёды. Але перашлю вось такую вось памятку, зараз толькі знайду чат, если вдруг я выскочу з яго. Так, дзякуй вялікі, хто-небудзь адчыніце мне магчымасць скідаваць, или, да, Наста, я перакіну табе, а ты потым тады дашлі зараз у чат вось гэту памятку такую. Так, это што датычыцца прэтэнзій па неякасна аказанай паслугі у сферы жыллёва-камунальнай, так? Паглядзіце, калі ласка, тут, в прынцыпе, вельмі класна распаведзена пра парадак разгляду прэтэнзій, зваротаў, вось, і, как бы, вам, я думаю, это будзе не лішнім. Так, ну што ж, ужо тут я бачу шмат паведамленняў. Так, трэба было так. Было другую майстэрню, да, так, это я уже читал эти поведомления. Вот Тирион пишет, были у нас умельцы, которые выращивали плесень, покупали товар, часть отрезали, качественно лепили плесень и приносили в магазин. Так сказать, слишком хорошо защитили свои права. Ну, тут уже они не защитили свои права, да, порушили іншие, правы інших, за что уже есть отказность. А вот чым прикол? Ну, я так разумею, што, напэўна, мелі з гэтага нейкія свае плюшкі. Вот. Цирон піша, частку тавара сабе забіраць і грошы за яго. Ну так, да, в прынцыпе, все лагічна, таму што вы ж можаце нават маленькі кавалачак прынесці прадукта, калі вы, напрыклад, ели там тую же булку і там на самом канцы побачылі
запечанага ў ёй таракана, то вы можете, ну, в прынцыпе, прынесці астатак гэтай булкі і вярнуць сабе грошы, альбо набыць такі же тавар. Так, добра, калі ёсць якія-небудзь пытанні, ёсць у нас, думаю, там 5-7 хвілінак, если што, можете напісаць, задаць, калі штосьці цікавіць. Зразумела, ну, я бачу, што цішыня, тады спадзяюся, што гэты майстар-клас быў крышку для вас карысным, штосьці новага, цікавага вы для сябе даведаліся і штосьці практычнага для сябе вынеслі. На гэтым мы тады завяршаем нашу сустрэчу сёння. Дзякую вам вялікі, што вы прыйшлі на наш майстар-клас. І хто не быў яшчэ на нашым курсе, які называецца зараз правовы самапамочнік, які раней называўся абарона грамадзянскіх правоў, вось, можете запісацца на курс, мы там з вами сустрэнемся і ўжо больш падрабязней будзем размаўляць пра абарону сваіх правоў у паўсядзённым жыцці. Дзякуй вялікі, да пабачэння і дабраначы.